Обов'язково треба ведати кожному. Самый головний акт наш – Конституція Республіки Білорусь. Частка перша, артикул 17. Державними мовами в Республіці Білорусь является белорусская и русская мова. Все. Вот, бачите, белорусская мова державная. Перше. Раз, гармонія обіцяли. Два, все, давай сюди. Все. І ніяких розмов більше. Прикладно так ми розмовляємо. Да? Может быть, в меньших тонах. 1 вересня мы не ведем свою дочку в школу. Реакції ніякої. Это было вельми тяжко зробити, потому что все детки идут в школу, у нее так само первый класс, первый класс, с кветочками, все. А батьки ее не пускают в школу. Короче, такая довольно трагичная, да, картина. Реакции никакой. 2 вересня мы не ведем в школу, реакции никакой. Ну и тогда мы вышли вот на площадь одну з центральних перед Гарвиконкамом. Вот, я тримаю, бачите, етноцид «Тихое забойство народа», хочем учиться по-белорусски, и был еще с нами Михельманович, да, Володя, он с нами был, написал, что в Городне нема ни водного класса на белорусской мове научали. Отбылся в Городне прорыв, за 5 годов у нас теперь 35 учнев, значит, 2 школы теперь уже, 32 и 34 в 2 районах, принимают без всякого. Самый головный аргумент их треба разбурать. Это то, что белорусы не хочуть учить детей по-белорусски. Вот тому и нема этих классов. И показывать, что те технологии, які скористовують, вони при наборі і формуванні класу з'являються подманними. Як і Вінцук зауважив, а я про це давно кажу, що вони не створюють предмет вибору, які можна пропонувати, щоб його вибирали. Вони не дають можливості вибору, а вони роблять анкетування батьків. Незразумело, при яких умовах. Ну, карацей, мы приходим, яны кажуць, немагчыма гэта навучанне. Мы кажам, чаму? Год дзеці навучаліся, чаму цяпер немагчыма? Таму што ў нас няма месца. Памяшканняў не хапае, у нас перагружаная гімназія. Все, пытанне можа быць закрытае. Мы вас не выганяем, вы можете выбраць любую іншую школу, ідзіце ў якую-небудзь іншую школу і гэта. Мы кажам, гімназія выбіраецца толькі па балах. Ну, калі дзіцё здала, то все, няма ніякіх заканадаўчых рэчаў, которые б маглі прымусіць яго туды там не вучыцца. А раз няма нідзе ні аднаго класа, то дзе яму вучыцца? Все, тут давайте арганізоўвайце, значыцца тут. Атрымалася месяц, і нашых старэйшых дзяцей, так як яны год уже адвучыліся, сказалі, добра. Ім з імі добра, халера з імі, няхай вучацца, склалі з намі гэты расклад, індывідуальныя дамовы гэта мы 3-й раз напісалі, это мы весной напісалі, потым летом напісалі, потым яшчэ восенню. Ну добра, напісалі, это ўжо не так прынцыпова. Маглі сказаць, давайте вот першую паднімайце і па ёй і рабіце. Ну добра, гэта все прайшло, а с маім малым кажа, ну, все, на гэта мы уже на саступку пашлі на максімальную, а ўжо што там уже с вашим малым адным рабіць? Вот няхай ён едзе, от Олеся Александровича ў 7-й гімназіі поступіў сын, вот едзе туды і разам з ім вучыцца. Ну, вельмі важна сапраўды мець ресурсы інфармацыйныя, і мало того, трэба праводзіць кампаніі па адстойванні сваіх інтарэсаў. Павінны стварыць такія ўмовы і інфармацыйныя, і арганізацыйныя, і людскія, да, для того, каб уплываць на эту ўладу, высветляць праблему і прымушаць іх дзейнічаць в нормальным кірунку. Один из механизмов уздеяния на думку громадства – это обвестки в транспорте. 3 годы тому, апошние 2 годы не атрымалася чамусьці, я не ведаю, хотя я настойвал, нагадывал и так далее. В транспорте была записана добрая реклама в троллейбусах. Вот. Там же есть магчымасць рекламовать. И периодично там гучала реклама, что вот, коли ласка, батьки, отдавайте детей в белорусские классы. Записывайте. Другий механізм, який використовується вже шмат годов, 5 годов не менше. Значить, ТБМ розмірковує школи поміж прихильниками білоруської мови і на батько, і контролює. І на батьковські сходи, от починаючи з 1 красовика,
у них адбываюцца там арганізацыйныя сходы. Яна дамаўляецца ТБМ праз гарана. Я разумею, чтобы директоры школ дозволяли выступать, и приходят и выступают. Вот. Классы, которые же есть, яны не нулевички, яны не пойдут у перший класс, яны пойдут у 6 класс наступный год, да? Есть проблема их повеличения, разумеете? И для того, как яны повеличились, 1 вересня, треба зараз працаваць. Давайте знойдем агульное поразумение и врешті-решт, да, отчиним, да, у Беларусі 40 университетов, например, да, значит, полова з них на белорусской мове, полова будет на русской. Это будет цалком отповедать Конституции. И робим завагу. Две заваги до этой пропановы. Завага першая. Это может быть акция, якая впершыню об'яднае в нейкім дзеянні і ўлады, і апозіцыю. В нейкім сумесным дзеянні, якое може стаць той агульнай кропкай, з якого може пачацца агульнанацыянальнае паразуменне. Прашкольна, як только вырашаецца праблема з беларускамоўным універсітэтам у Беларусі, значит, проблема со школьной эдукацией, с набором вырашается автоматично. Никому не потребна высшейшая эдукация по-беларуску, коли не выхованные тыя, кому вучиться хочется там. Трэба ставить пытанне про тое, каб улады реализовывали свой позитивный обовязок по Конституции забеспечивать навучання на беларускай мове і выбор гэтага навучання. Пра гэта дыскутаваць, пра гэта звяртацца в Міністэрства адукацыі, в тыя установы, якія абавязаны гэта рабіць, і уплываць на працэс, каб гэта, як от БНТУ, Беларускі нацыянальны універсітэт ствараўся, так і ствараліся класы ініцыятыўна, і туды запрашаліся паступаць вучні. Будзем ціснуць толькі на чыноўнікаў, яны зробяць для галачкі. Яны зробяць вам на адчапіся, і вы будзеце мець тое, што пасля вам не прыдасца, не будзе працаваць і гэтак далей захрасне. Трэба гуртаваць бацькоў, трэба гуртаваць бацькоўскія камітэты, трэба іх аб'ядноўваць, трэба ствараць сацыяльныя сеткі гэтых бацькоў, трэба ствараць базу падтрымкі гэтых бацькоў, трэба адукоўваць бацькоў у плане ведання цяперашніх правоў. Все ж таки досыць выразна прапісаныя і ў кодэксе, і ў іншых дакументах правы бацькоўскіх камітэтаў, і толькі гэта працуе. Розніца паміж колькасцю, а пасля колькасць пераходзіць у якасць. Таму, адпаведна, бацькам у рэгіёнах цяпер яшчэ даводзіцца вось гэты цяжкі этап рабіць, але яго рабіць неабходна. Один из аргументов нашей влады, значит, куда вы пойдете там это потом, вы ж пропадете, нема адукації на русском мове. Так ось, уже сьогодні треба думати. Ці будзе гэтая адукацыя. Каб эта адукацыя была і стварылася нешта, хаця бы адно, ці нават факультэт ужо добра, так? То сёння трэба сапраўды весці вельмі актыўную гэтую інфармацыйную кампанію, каб эта неабходнасць навучання на беларускай мове гучала на штодзень, каб оно капала на мазгі кожнаму, так? Каб это кожны адчуў, што гэта не просто какому-то оппозиционеру, который ходит и клеит листовки или там где-то заявы и лозунги пишет, так, и с флагом где-то бегает. Ему треба, это треба кожному особенно взятому громадянину. Коли люди усвідомят, так и почнут, у нашем классе станет 10 человек, у Городни станет 70, так, Решение станет больше, так, у гэтым годе. Это уже сигнал, так, динамика роста. Може, праз 5 год у нас дитё в 5 клас ходить, так, праз 5 год, урешті-решт этих классов будет достатково много, так, каб сапраўды улады задумали, что эта адукація на вышэйшая на беларускай мове патрэбна. І ёсць депутаты, так, з депутатами працаваць, каб депутатаў дёргалі, не один я, конечно, ёсць іншыя бацькі у нас в классе, так, іх будем так само мобілізоўваць. Каб яны ходили, сустракались со своими депутатами, так, мясцовыми парламента, и уздымали пытанне навучання на беларускай мове. Я калісьці пачуў такую фразу, што будьце рэалістамі, ставце сабе недасягальныя мэты. Вось я ставлю мэту, каб настаўнікі на калідорах размаўлялі паміж сабою і з нашымі дзецьмі па-беларуску. Я хаджу па чыноўніках і дамагаюся вось гэтага юрыдычнага азначэння дакладнага, што такое беларускамоўнае навучанне. Я прапаную зладзіць сустрэчу менавіта для дзяцей вось, на сёння, хаця б, которые
навучаюцца не ведаю, ці Менску мы зладзім, ці дзе, давайте і хай нас менчукі падтрымаюць, калі ласка. Моўная палітыка ў школе это дзяржаўная палітыка і надо патрабаваць ад дзяржавы, каб яна пераходзіла на больш каб мову беларускую больш выкарыстоўвалі ў школах. Перш за ўсё, каб якасна выкладаліся беларуская мова і літаратура, каб якасна выкладалася на беларускай мове гісторыя і геаграфія. А іншыя прадметы гэта ўжо прыйдзе само па сабе. Трэба, каб да мовы прыходзілі усі, хто навучаецца ў школе. Каб у нас выкладалася мировая літаратура, калі это рок літаратуры, а не руская літаратура. Потому что у нас займае ўсё. Наши дети не ведают сусветных твораў, сусветных нобелевских вот этих лауреатов. Яны пасля пачынаюць чытаць. І зноў-такі па-расейску. Перакладаў недастаткова. Гэта таксама вялікая праблема. У мінулым годзе дзяцей толькі прыйшло 200 чалавек, у нас не хапіла падарункаў. 200 чалавек. І гэта былі з 32-й школы, бацькі прывялі дзяцей, але большасць была ўвогуле ніяк не датычна. Яны хацелі проста прыйсці на вот такую нефармальную беларускую елку. Вось гэта вельмі добры спосаб і знайсці дзяцей у свой клас і далучыцца. І все рэалізуецца рэальна у фізічным свеце пасля таго, калі гэта будзе складзена ў галаве. Калі будзе тое, чаго ты хочаш. Ты хочаш перамагчы, ты пераможаш. Ты хочаш не перамагчы. Таксама тое ж будзе, ты не пераможаш.